Некалі стаяў недалёка ад Наваградка невялікі горад Свіцязь. Слаўны горад быў, і князь, які ў ім валадарыў, таксама меў добрую славу. Апрача славы была ў яго дачка прыгажуня, аб якой марылі ўсе навакольныя князі. Вось толькі ўсіх князёў княжна ні з чым выпраўляла. Гаварыла, што замалая яшчэ пра сям'ю думаць, ды і ў бацькі яна адна-адзіная радасць. Князь жа сам быў у дружыне Міндоўга, і калі Міндоўг збіраўся ў далёкі паход, заўсёды выпраўляўся разам з ім. У беларускай мове ёсць цудоўнае слова «паплечнік». Гэта значыць той, хто і плячо падставіць у цяжкую хвіліну, і плячом да пляча стане, калі бяда прыйдзе. Дык вось і быў князь, які валадарыў горадам Свіцязь, Міндоўгавым паплечнікам. І ведаў вялікі князь, калі будуць у яго дружыне не толькі васалы, але і паплечнікі, то будуць паспяховымі яго паходы. Сабраў Міндоўг аднойчы вялікае войска, таму што прынеслі яму звесткі аб татарскай ардзе, якая ідзе на Наваградак. Сабраў, ды татараў не дачакаўся. Затрымалася дзесьці арда на грабяжах усходніх гарадоў. І толькі непрыяцелі Міндоўга, не ведаючы аб тым, што сабраў той войска, вырашылі Міндоўгава княства заваяваць. І падышлі непрыяцельскія войскі да Наваградка, і адбылася вялікая бітва. І страцілі абодва бакі шмат добрых воінаў, і зразумелі варожыя сілы, што захапіць Наваградак моцы ў іх не хопіць, і вырашылі пачаць асаду. Шмат дзён доўжылася асада, і разрабавалі ворагі ўсе навакольныя вёскі і пусцілі іх дымам, калі нічога там не засталося. А ў горадзе тым часам рыхтаваліся прабіваць асаду. Добра, што запасаў было дастаткова. І вось аднойчы ноччу на аслабеўшых ворагаў выйшла войска Міндоўга. І зноў завязалася сеча, а тым часам прыйшлі татары і падышлі да горада Свіцязь, дзе воінаў зусім не засталося, а засталіся толькі жанчыны, дзеці ды старыя для бітвы непрыдатныя. І данеслі аб гэтым маладой княжне і аб тым, што ад татар іх аддзяляе толькі адзін дзень дарогі, а дасланыя да Наваградка лазутчыкі вярнуліся з сумнымі весткамі пра асаду. Адтуль дапамогі чакаць няма чаго. А татары – гэта не смерць, але нявольніцтва. Праплакала прыгажуня князёў на ўсю ноч, разумеючы, што і надзеі няма ніякай, а раніцай паведамілі ёй, што прыйшла да двара скурчаная старая з вадзянымі лілеямі і просіць яе ўпусціць. Князёўна загадала ўпусціць нечаканую госцю. Нездарма ж слова ведзьма пайшло ад слова ведаць, і сказала старая ведзьма, што можа выратаваць горад ад ганьбы, а жыхароў ад нявольніцтва. І ворагаў знішчыць таксама можа дапамагчы. Князёўна, нядоўга думаючы, згадзілася. І ў тое ж імгненне не стала горада, а разлілося на яго месцы возера, а ў ім плавалі дзіўнай прыгажосці вадзяныя лілеі. Калі падышлі да возера татары, убачылі яны лілеі і пачалі ўпрыгожваць сябе і сваіх коней дзіўнымі кветкамі. А кветкі гэтыя былі чароўнымі, і пасля начнога прывала з усяго татарскага стану ніводзін не прачнуўся. І коні іхнія таксама ляжалі нежывыя, а чароўныя лілеі зноў распласталі свае зіходкія, бялюткія пялёсткі на азёрную роўняць. Калі князь разам са сваім войскам вярнуўся з Наваградка, пабачыў ён на месцы свайго горада круглае возера, ды цудоўныя лілеі на ягонай роўнядзі, а побач з возерам стан татарскі, ды толькі ўсе ворагі нежывыя. І стаяла каля возера старая, і паклікала яна князя. Той падышоў, і ў гэты момант кранула сонца гарызонт, а з глыбінь возера на паверхні з'явілася яшчэ адна лілея, прыгажэйшая за ўсіх, і распусціла свае пялёсткі. Старая маўчала, ды толькі князь і так зразумеў, што гэта дачка яго, і засумаваў. А старая сказала, што князь мае часу толькі да світанку.
І перш чым першыя сонечныя прамяні крануць возера, ён і ягонае войска павінны сысці, каб не памерці. Князь выслухаў яе і, вярнуўшыся да свайго войска, наказаў вяртацца назад, у Наваградак, а сам вярнуўся да возера. Ведаў ён, што не можа ў чалавечым абліччы быць побач са сваім горадам і са сваёй дачкой. І, кажуць, бачыла яго войска, як узмахнуў крыламі над возерам свіцясь чорны бусел. І цяпер жыве чорны бусел воддаль ад людзей, бліжэй да вады, і калі бачыць чужынцаў, заўсёды крычыць пранізліва і тужліва, як быццам імкнецца папярэдзіць сваіх блізкіх аб пагрозе, не здолеўшы прадухіліць бяды аднойчы, нават праз шмат стагоддзяў, як быццам спрабуе чорны бусел загладзіць сваю віну.